Горадня спрабуе аправіцца ад наступстваў суботняй буры і залевы. Ці адкрыецца мяжа з Латвіяй і новая групоўка беларускіх войскаў на мяжы з Украінаю. Пра гэта і не толькі ў кароткім выданні навінаў панядзелка 3 жніўня на Белсаце. Пачынаем. Беларускае войска працягвае фармаванне новай дэсантна-штурмавой брыгады, якую плануюць размясціць непадалёк ад мяжы з Украінаю ў Гомельскай вобласці. Пра гэта ў размове з Воен ТВ апавёў камандуючы сіламі спецыяльных аперацыяў Александр Ильюкевич. Уже на сегодняшний день сформирован ряд воинских частей и подразделений. Уже призваны личный состав, уже набраны офицеры. И идет уже плановая подготовка их к применению по предназначению. В следующем году мы планируем уже осуществить передислокацию этих подразделений воинских частей на свой пункт постоянной дислокации. Пра фармаванне новай вайсковай адзінкі 37-й дэсантна-штурмавой брыгады Ильюкевич упершыню загаварыў у лютым. Тады ж абазначылі і месца для яе дыслакацыі – Гомельская вобласць непадалёк ад мяжы з Чарнігаўскай вобласцю Украіны. Брыгада станецца 4-й у складзе сілаў спецаперацыяў. 3 іншыя размешчаны ў Мар'інай Горцы, Віцебску і Берасці. Новыя правілы перабывання ў памежных зонах пачнуць дзеяць у Беларусі з 6 жніўня. Са слоў чыноўнікаў, мэта новаўвядзенняў зрабіць памежныя тэрыторыі больш адкрытымі для жыхароў і прадпрымальнікаў, але пры гэтым не аслабіць кантролю і бяспекі. Для наведвання памежнай зоны аднаго пашпарту цяпер недастаткова. У спіс абавязковых дакументаў увайшлі паперы, што пацвярджаюць сацыяльны статус візіцёра. Напрыклад, студэнцкі білет, пенсійнае пасведчанне ці пасведчанне інваліда. Ёсць і паслабленні. Для транзітнага праезду дамоў праз памежную паласу афармляць адмысловы пропуск цяпер не трэба. Не запатрабуюць яго і пры набыцці квіткоў у паселішчы ў зоне асаблівага кантролю. Што датычыць бізнесу, то цяпер для вядзення гаспадарчай дзейнасці на вадаёмах, размешчаных унутры памежнай зоны, таксама не будзе патрэбны дадатковы дазвол. Адзіны дзейны пункт пропуску на мяжы з Латвіяй 3 сотні застаецца закрытым з латышскага боку. Як паведамляюць мясцовыя медыі, сёння з гэтай нагоды плануюцца абмеркаванні ў семі краіны. Нягледзячы на афіцыйныя паведамленні аб тэхнічных няспраўнасцях, закрыццё памежнага пункту па тэрніякі Грыгораўшчына – гэта перш за ўсё палітычны крок і сігнал, мяркуе палітычны аглядальнік з Латвіі Крыстэнс Розенвальдс. Паколькі Латвія апошнім часам сталася асноўным пунктам, адкуль з тэрыторыі Беларусі ў Еўразвяз спрабуюць трапіць нелегальныя мігранты. 5000 рублёў на месяц. Для большасці беларусаў недасягальная планка. Паводле Белстату, сёлета ў траўні такі заробак атрымлівалі толькі 7% працаўнікоў. Гэта прыкладна кожная 14-я асоба. Больш за 3000 рублёў да падаткаў налічылі амаль траціне работнікаў. Звесткі пра размеркаванне заробкаў у краіне Нацыянальны статыстычны камітэт публікуе 2 разы ў год. Апошняя статыстыка паказвае, высокія даходы ў Беларусі хутчэй застаюцца выняткам. Моцны дождж за некалькі гадзінаў пакінуў пасля сябе сур'ёзнае пашкоджанне ў горадні. Гарадскія службы ацанілі наступствы залевы, што абрынулася 1 жніўня. Найбольш складаная сітуацыя ў прыватным сектары. На вуліцах Нёманскай і Падпярэсілка праз падтапленні былі пашкоджаныя пад'язныя шляхі да дамоў. Старшыня гарвыканкаму Андрэй Хмель наведаў пацярпелыя раёны і даручыў аднавіць праезд для жыхароў. Камунальныя службы працуюць цэлыя сотні. Паводле ўладаў, асноўныя наступствы непагадзі плануюць ліквідаваць цягам 1-2 дзён. У далейшым у горадзе хочуць распрацаваць развязанні, каб зменшыць рызыку новых падтапленняў. Беларуска, што жыве ў Нямецчыне, спрабавала ўехаць у Беларусь 2 сваімі непаўнагадовымі дзецьмі. Аднак на памежным пераходзе перадумала. Прычыною сталася патрабаванне атрымаць для дзяцей беларускія пашпарты, тады як яны ўжо маюць 2 грамадзянствы па бацьку – нямецкае і расейскае. Пры гэтым памежнікі намякнулі беларусы, што калі уехаць у краіну ягныя дзеці змогуць, то выехаць без гэтага дакументу хутчэй за ўсё не. Сваю гісторыю жанчына распавяла ў асабістым акаунце ў TikTok. Мы неоднократно уже ездили в Беларусь с детьми по немецким и российским паспортам. Все было окей. В этот раз, к сожалению, так не произошло. Главным условием было того, если бы мы въехали в Беларусь, что я должна была детям сделать белорусские паспорта. У меня нет необходимости делать детям белорусские паспорта. Но нет, у моих детей есть уже 2 гражданства. Да, это такие законы Беларуси, но
Я их не понимаю, это абсурд. Закон, оказывается, действует уже давно, но с января этого года они ужесточили и взяли больше на контроль этот вопрос. До 15 базовых велічыняў давядзецца выкласці гаспадарам сабак за парушэнне правілаў выгулу сваіх гадаванцаў. Самыя ж нормы зрабіліся больш жорсткімі. Гэтак, да прыкладу, сабак нельга браць з сабою на шопінг у гандлёвыя цэнтры, вынятак зоакрамы, у кавярні, школы, больніцы, на пляжы і дзіцячыя пляцоўкі. Забарона не распаўсюджваецца на сабак-павадыроў. Выгул дазволены на адмысловых пляцоўках, у намордніку і на павадку. Амуніцыю можна не надзяваць толькі мініяцюрным сабакам да 25 сантыметраў і шчанюкам да 3 месяцаў. Таксама гаспадары мусяць прыбіраць за сваімі гадаванцамі экскрэменты і не пускаць жывёлінаў плаваць у вадаёмах. У краме Еўраопт у аграгарадку Смальяны адбылося задымленне. Прычынаю сталася ўзгаранне электрычнай разеткі і провода холадзільнай установкі, паведамляе Міністэрства надзвычайных сітуацыяў. Адзначаецца, што работнікі крамы не сталі чакаць прыезду ратавальнікаў і самастойна зліквідавалі агонь з дапамогай вогнегасільнікаў. Эвакуацыя пакупнікоў персаналу Еўраопту, а таксама пункту выдачы Wildberries, што месцілася ў тым жа будынку, не спатрэбілася. Пацярпелых няма. Пасля правярання памяшкання крама працягнула працу ў штатным рэжыме. На фестывалі водных ліхтарыкаў у Менскім батанічным садзе частку тэрыторыі давялося закрыць пасля скаргаў наведнікаў на агрэсіўных восаў. Некалькі гасцей расказалі, што 1 жніўня восы пакусалі дзясяткі людзей, у тым ліку дзяцей. Некаторым спатрэбілася дапамога медыкаў. Наведнікі скардзіліся на моцны боль, слабасць, дрыготку ды іншыя рэакцыі пасля укусаў. Арганізатары паведамілі, што пасля першых зваротаў небяспечную зону агарадзілі, а на месцы дзяжурыла хуткая дапамога. Паводле іхных словаў, пасля ізаляцыі ўчастку новых выпадкаў укусаў не было, і фестываль працягнуўся. І на завяршэнне выдання прыгожая гісторыя са свету літаратуры. Кнігу з аўтографам Джоан Роўлінг і ліст ад пісьменніцы, падобны да ліста з Хогвартса, атрымаў абаронца Марыуполю, украінскі марскі пехацінец Аляксандр Іваноў. Ваяр правёў 4 гады ў расійскім палоне і быў вызвалены сёлета ў траўні. У палоне Аляксандр на памяць апавядаў пабрацімам усе 7 кнігаў з прыгодамі маладога чараўніка Гары Потара. Пра гэтую гісторыю сталася вядома аўтарцы серыі Джоан Роўлінг, якая выслала для Аляксандра сімвалічны падарунак 31 ліпеня, у дзень народзінаў свайго знакамітага героя і свой уласны. Пра развіццё падзеяў пойдуць мае калегі ў вечаровых выданнях «Аб'ектыву» і студыі «Белсат» о 19 гадзіне. Заклікаю падпісвацца на нашыя сацыяльныя сеткі, а таксама, калі для вас гэта бяспечна, паставіць лайк і пракаментаваць гэтае выданне ў Ютубе. Так вы дапаможаце распаўсюду незалежнай інфармацыі. Беражыце сябе і заставайцеся з «Белсатам».